У вёсцы Луцкаўляных Гродзенскага района знойдзены боепрыпасы часоў Вялікай айчыннай вайны. Выбухова небяспечны прадмет выяўлены пры правядзенні земляных работ на тэрыторыі мясцовага сельгаспрадпрыемства. 15 працоўных кааператыва былі эвакуіраваны. На месца здарэння выехалі сапёры вайсковай часці 5522. Эксперты ўстанавілі, прадмет з'яўляецца 82-міліметровай мінай. У далейшым боепрыпасы былі вывезены і знішчаны. На тэрыторыі Індурскага сельсавета, як і ў всей области, апошним часам аналогичные знаходки не з'яўляюцца редкостью. У связи с гэтым правоохоцы нагадывают, при выявлении боеприпасов нельга прымаць самостоятельных действий и одразу поведомлять у органы внутренних справ.